У гэтыя дні выходзіць Супергёрл, водгук на які, дарэчы, уже ёсць у маім тэлеграм-канале. А мы працягваем успамінаць сюжэты праектаў, якія ўжо адбыліся ў сусвеце DC пад кіраўніцтвам Джеймса Гана. У папярэднім роліку мы прыгадалі яго першы фільм у сусвеце «Атрад самагубцаў». Калі не глядзелі, раю азнаёміцца спачатку з ім, бо галоўны персанаж у праекце, які мы аглядаем сёння, быў удзельнікам тых падзей, і разумець яго бэкграунд даволі важна. А аглядаем мы сёння першы сезон «Міратворца». На выхадзе ён атрымаў даволі добрыя водгукі і, што ўж гаварыць, быў больш заўважны на фоне тых прахадняковых серыялаў, якія кляпалі Марвел. Што там адбывалася і чым ён запомніўся. Давайте паглядзім. Са сцэны пасля цітраў да «Атрада самагубцаў» мы маглі даведацца, што, нягледзячы на кулявое раненне ў шыю, Крыстафер Сміт, ён жа Міратворац, выжывае. У дзяржавы яшчэ ёсць планы на яго таленты і адданасць. Таму за паўгады ўрачы яго падлаталі і адпусцілі. Ніякай варты ці агентаў Аргуса для чалавека, які толькі нядаўна сядзеў у турме, а потым забіў аднаго з лепшых і перспектыўных вайскоўцаў ЗША, хай і па загадзе Аманды Уолер. Крыс падазрона ставіцца да такога расклада, але сеўшы ў таксі і ад'ехаўшы некалькі дзесяткаў метраў, выдыхае і радуецца. Можа, за адданую службу яму вырашылі ўсё дараваць? Насамрэч гэта не так. Як ужо было ўзгадана, сваім жыццём Крыс абавязаны дзяржаве, якая не плануе проста так пакідаць яго ў спакоі. За ім ужо сочыць група, якая павінна завербаваць міратворца і паставіць перад ім чарговую незвычайную задачу. Група прадзюсараў Warner Brothers, якая хоча новы серыял для свайго стрымінгавага сервіса. Ой, у сэнсе група агентаў Аргуса. Як я мог пераблытаць? Дарэчы, у гэтай групе не абы хто. Яна складаецца з былой каманды Аманды Уолер, якія, як мы памятаем з «Атрада самагубцаў», пры каардынацыі місіі на Корта Мальтэзы пайшлі супраць загада свайго кіраўніка. Уолер нічога не забыла, таму пры першай жа магчымасці пазбавілася ад былых падначаленых, адправіўшы іх на брудную працу. У склад гэтай каманды ўвайшлі Эмілія Харкорт, агент Аргуса, даволі спрытная і баявітая жанчына, здольная ў бойцы даць фору большасці мужчын. А яшчэ жонка Джеймса Гана, з чым яго шчыра, насамрэч шчыра, віншуем. Джон Экономас, баязлівы агент Аргуса, які забяспечвае тактычную падмогу камандзе. Магчыма, галоўны комік-рэліф серыяла. Клемсан Мёрн, наёмнік, які павінен узначаліць групу і забяспечыць выкананне пастаўленай місіі. Падпарадкоўваецца непасрэдна Уолер. Леота Адэбая, дачка Аманды Уолер, якую тая далучае да каманды ў апошні момант. Раней не працавала як агент і шпіён, але пад ціскам маці далучаецца да яе спраў. Пятым членам гэтай групы і павінен стаць Крыстафер Сміт, міратворац, да якога завіталі ўсе вышэйапісаныя, як толькі ён даехаў дадома. Яны не прапануюць яму далучыцца. Гэта ультыматум. Калі Крыс адмовіцца, ён вернецца ў турму за злачынства супраць дзяржавы. Якія? Быў бы чалавек, як гаворыцца. Міратворац неахвотна пагаджаецца. Усі падрабязнасці ягонай місіі яму распавядуць увечары. А пакуль ён можа займацца справамі, якія назбіраліся за час яго сядзення ў турме. Перш за ўсё, ён едзе да свайго бацькі. Нягледзячы на тое, што той забяспечвае Крыса зброяй і рознымі высокотэхналагічнымі шлемамі, зносіны паміж імі не вельмі добрыя. Крэда міратворца — мір любым коштам, нягледзячы на тое, колькі мужчын, жанчын і дзяцей павінны дзеля гэтага загінуць. Гэта, канешне, вельмі спрэчны позірк. Але ён не ідзе ні ў якае параўнанне са светапоглядам яго бацькі. Нацыст, шавініст, сексіст, член Ку-клукс-клана і суперзлодзей з гаворачым імём Белы дракон. На яго фоне прозвішча міратворца не выглядае такім ужо непадыходзячым, так? Гэты дзядзька зусім не пра бацькоўскую любоў. Але яго нянавісць да міратворца тлумачыцца і яшчэ адным фактам. У дзяцінстве у Крыса быў брат Кіт. У сэнсе звалі яго Кіт, а не коцік-братік. Па загадзе свайго бацькі часам яны біліся дзеля забавы яго гасцей. Такіх жа адбітых паскуд, як і татачка. Аднойчы, падчас такой бойкі Крыс, які, дарэчы, быў малодшы, няўдачна ударыў Кіта. Ды так, што той амаль адразу памёр на вачах усіх навокал.
З тых часоў бацька зненавідзеў крыса, які, на яго думку, вінен у гібелі свайго брата. Нягледзячы на ўсё вышэйапісанае, крыс любіць свайго бацьку. Ён лічыць за лепшае не заўважаць яго дрэнныя бакі. Але гэта даволі складана, бо пры кожнай іх сустрэчы стары паскуднік нагадвае крысу, што лічыць яго нікчэмнасцю. Таму міратворац хутка забірае шлемы свайго адзінага сябра Іглі, даволі спрытнага ручнога белагаловага арлана, і пакідае бацькоўскі дом. Увечары на сустрэчы з астатняй групай крысу гавораць, што ад яго патрабуецца рабіць тое, што ў яго атрымліваецца лепш за ўсё – забіваць. Яму перадаюць дасье чалавека, які з'яўляецца пагрозай ЗША, таму міратворац павінен ад яго пазбавіцца. Ніякіх дадатковых падрабязнасцей, але астатнія члены групы яму дапамогуць. Крысу не падабаецца такі расклад, але выбара няма. Таму ён забірае дасье на цэль, здымае жанчыну лёгкіх паводзін, хлопец лишь толькі выйшаў з турмы, і едзе адпачываць. Як можна было ўжо пабачыць, крыс не самы разумны хлопец. Таму, ідучы ў незнаёмы дом да незнаёмай дзяўчыны, разам з сабой ён узяў і папку з дасье на сваю цэль. Пасля гарачых абдымашак, пакуль хлопец адпачываў, незнаёмка прачытала матэрыял з яго папкі. Яе рэакцыя была даволі бурнай. Дзяўчына была мацней, чым здавалася на першы погляд, і міратворац паплаціўся здароўем за свае глупства. Не гатовы да бойкі з метадзеўкай, міратворац прыгае ў акно, дабіраецца да сваіх гаджетаў і забівае шалёную за імгненне да таго, як яго сраку наматалі б на кулак. На месца прыбывае паліцыя, але Харкорт і Адэбая дапамагаюць крысу збегчы. Каб замесці сляды, у базах паліцыі эконамас падмяняе адбіткі пальцаў крыса на адбіткі яго бацькі. Таму ўжо на наступны дзень да апошняга прыходзяць, вінавацяць у забойстве метадзеўкі і арыштоўваюць. Не вельмі рады ні таму, што яму не сказалі пра датычнасць металюдзей у гэтай справе, ні таму, што эконамас падставіл яго бацьку, той плёў нешта пра тое, што проста спяшаўся. Крыс едзе з астатняй групай на забойства сваёй цэлі, бо хутка ворагі даведаюцца пра іх і часу на раскачку не засталося. За імі ўвязваецца самазваны сябр крыса, лінчавацель, ён жа Эдріан Чейз. Чейз таксама антыгерой без ніякіх суперздольнасцей, але яшчэ больш дурны за ўсіх астатніх у групе. Праганяць яго ўжо няма часу, тым больш адданасць міратворцу не робіць яго вялікай пагрозай. Усе разам яны едуць дадому іх галоўнай цэлі. Што пра яе вядома? Палітык і актывіст Ройланд Гоф, па словах агентаў Аргуса, з'яўляецца лідарам нейкай групы людзей, якія нясуць пагрозу США. Агенты завуць іх бабачкамі. Чаму? Невядома. Таксама ёсць падазрэнне, што бабачкамі з'яўляецца ўся сям'я Гофа. Гэта патрэбна пацвердзіць і, калі гэта праўда, забіць іх усіх. Бабачкай таксама была і метадзеўка, з якой крыс абдымаўся папярэдняй ноччу. Прамой кантакт з імі можа быць вельмі небяспечны. Аховай сям'і Гофа кіруе дзюдамайстр, маленькі азіят, які дасканала валодае мноствам відаў адзінаборстваў. Ён таксама з'яўляецца пагрозай для групы, таму трэба дзейнічаць на аперажэнне, хутка забіць каго трэба і знікнуць. Дабраўшыся да дома Гофа, група садзіцца ў засадзе чакаць прыбыццё гаспадара. Ён не прымушае чакаць сябе вельмі доўга, і з першага погляда гэта самы звычайны палітык са сваёй сям'ёй. Але як толькі яны трапляюць у дом, крыс бачыць, што яны пачынаюць весці сябе вельмі незвычайна. Прыкладна так, як я, калі намагаюся не спаліцца перад мянтамі, што налізаўся. Акрамя таго, калі яны селі паесці, замест лыжак ці відэльцаў яны выкарыстоўваюць нейкія тэнтаклі, якія вылазяць з іх ртоў. Гэта ўжо менш падобна на мяне. Але ў іх выпадку ўжо няма ніякіх сумневаў. Усе яны бабачкі, што б гэта не значыла. Калі нехта ўключыць відэа з гэтага моманта, падумае, што тут адбываецца паляванне на прастытутак. У момант, калі патрэбна нажаць на курок, крыс у чарговы раз засумняваўся. Падзеі на Корта Мальтэза і забойства Рыка Флега малодшага нешта зламіла ў ім. Ён перастаў быць упэўненым у сваім крэда. Не самы ўдалы дзеля роздумаў момант. Але побач лінчавацель, які з ахвотай падмяняе міратворца і аднаго за адным забівае жонку, дзяцей і ўжо меціцца ў самого Гофа. Забіць яго лінчавацелю не дазваляе дзюдамайстр, які адрэагаваў на першыя стрэлы. Ён лёгка раскідвае міратворца, лінчавацеля і Харкорт.
пасля чаго разам з Гофам захоплівае Крыса і Эдрана ў палон, каб даведацца, хто яны і на каго працуюць. Пакуль Дзюнамайстар і Гоф заняты двумя балванамі, Мёрн і Адебая дапамагаюць Харкорт абясшкодзіць астатнюю варту і пранікаюць у дом. Там яны знаходзяць дзіўны праход у падвал, які ім атрымліваецца адкрыць зноў-такі самым кіношным спосабам – выбухам. Нечаканыя дзеянні напарнікаў дапамагаюць міратворцу і лінчавацелю высвабадзіцца. Яны карыстаюцца неразбярыхай і забіваюць Гофа. Дзюдамайстара, якога босс дагэтуль адправіў праз таемны праход выклікаць падмогу, спыняе Эконамас, якому атрымліваецца ўзяць маленькага азіята ў палон. Валяючыся ў падвале міратворац і лінчавацель назіраюць дзіўную карціну. З галавы памершага Гофа вылазіць няведамае насякомае, якое чымсьці нагадвае бабачку. Праект «Бабачка». Ну, канешне. Можна ж было здагадацца, улічваючы, што папярэдні праект, у якім удзельнічаў Крыс, марская зорка, быў звязан з халера на іх гіганцкай марской зоркай. Падаецца, у агентаў Аргуса не вельмі добра з фантазіяй. Міратворац ловіць бабачку Гофа ў шклянку, а астатнім гаворыць, што канчаткова яго забіў. Пытанняў больш, чым адказаў, якія напарнікі Крыса не спяшаюцца яму даваць. Таму ён плануе даведацца непасрэдна ў сваёй цэлі, хто яна, чаго жадае і чаму Аргус намагаўся яе забіць. Так ці інакш, місія скончана, і ўся каманда едзе адпачываць. Пазбавіўшы бабачак кіраўніцтва, Мёрн распавядае яшчэ частку лора. Бабачкі не з зямлі. Яны прыляцелі сюда нейкі час таму, і мясцовая ежа ім не падыходзіць. Разам з сабой яны прывезлі нейкую карову, якая забяспечвае захопнікаў ежай. Калі пазбавіць бабачак гэтай каровы, яны не працягнуць больш за некалькі тыдняў, што стане для іх канчатковай паразай. Але ахова каровы, ад якой залежыць выжыванне ўсёй супольнасці бабачак, лагічна з'яўляецца для іх прыярытэтам. Таму трэба дзейнічаць хутка, а яны нават не ведаюць, дзе тую карову трымаюць. З метадзеўкі, якую забіў міратворац, і з хаты Гофа у каманды ёсць наводка на мясцовы завод, які можа быць адным з транспартных вузлоў для распаўсюджвання ежы бабачак. Туды група і плануе наведацца, каб паспрабаваць атрымаць інфармацыю пра месцазнаходжанне каровы. Перад гэтым Крыс паспявае наведаць бацьку, дзе прызнаецца, што гэта з-за яго той трапіў у турму. Крыс абяцаюць яго вызваліць, але той лічыць, што і так надта доўга цярпеў свайго бесталковага сына і пасля размовы з ім патрабуе сустрэчы са следчым. Даказаць сваю невінаватасць яму будзе вельмі проста. Трэба, каб яго адбіткі пальцаў знялі паўторна і параўналі з тымі, якія былі знойдзены на месцы забойства. Таксама нам становіцца вядома таемная місія Адебая. Маці дадала яе ў каманду не проста, каб яна вучылася агенцкай дзейнасці. Яна павінна падкінуць Крысу ліпавы дзённік, у якім напісана, што той верыць у розныя тэорыі змовы. Гэта павінна забяспечыць агентам адыход. Усе забойствы лягуць на міратворца, а Аргус будзе ні пры чым. Адебая не жадае падстаўляць Крыса, да якога ўжо паспела пранікнуцца сяброўскай сімпатыяй. Але пад ціскам маці яна ўсё ж такі хавае падрыхтаваны дзённік у хаце міратворца, калі здараецца момант. Наведаўшы завод і учыніўшы там сапраўдную бойню, у якой паўдзельнічала нават гарыла, у групы ўсё ж атрымліваецца даведацца, дзе схавана карова. Так, яны нарабілі вэрхала, і вораг цяпер ведае іх наступную цэль. Але на перамяшчэнне каровы ім спатрэбіцца час. І гэтага часу павінна быць дастаткова, каб каманда дабралася да яе і забіла. Эйфарыя ад поспехаў хутка праходзіць. Паліцыя ўжо зразумела, што міратворац абвёў іх вакол пальца і адпусціла яго бацьку. Калі Крыс адпачываў пасля бойкі на заводзе, яго трэйлер акружылі і паспрабавалі арыштаваць уладальніка. Эдрен, які ў гэты момант знаходзіўся з сябрам, дапамагае яму збегчы. Але ў працэсе дваёлупні выпускаюць бабачку Гофа на волю, які не траціць час дарма і ўсяляецца ў следчага, які вёў справу Крыса і яго бацькі. Цяпер у мясцовай паліцыі ёсць свая бабачка, у якой асабістыя рахункі з Крысам. Да таго ж у рукі паліцыі трапляе дзённік, які падкінула Адебая. Былая бабачка Гоф, а цяпер следчы ў паліцыі, вырашае дзейнічаць жорстка, бо на кану выжывання ўсёй яго расы. Яна прызывае цэлы рой сваіх сваякоў, якія захопліваюць усіх паліцэйскіх і арыштаваных у будынку. Цяпер супраць міратворца выступае цэлая армія, у якой, акрамя моцы, ёсць на яго кампрамат.
Але гэта праблемы будучага крыса. Цяперашні разам з лінчавацелем прыязджаюць на базу, дзе знаходзяць толькі эконамаса, які, халера на яго, упусціў дзюдамайстра, які ўвесь гэты час знаходзіўся пад яго наглядам. Але шукаць маленькага азіята няма часу, таму яны збіраюць усю магчымую зброю і плануюць дабрацца да астатніх. Лік ідзе на гадзіны да перамяшчэння каровы, а ім на пяткі наступаюць бабачкі. Мясцовая паліцыя пад іх кантролем ужо абвесціла па тэлевізары, што міратворец з'яўляецца пагрозай США і ў якасці доказа дэманструе злашчасны дзённік. Крыс, Эндрен і Эконамас намагаюцца дабрацца да астатніх ва ўсім гэтым хаосе. Але іх знаходзіць бацька крыса, які выйшаў з турмы і цяпер намагаецца знайсці ненавіснага сына. Апрануўшыся ў сваю зброю белага дракона і сазваўшы сваіх прыхільнікаў, па маячках у шлемах ён даведваецца, дзе шукаць міратворца, і наносіць удар. Злоба на тое, што ў дзяцінстве крыс забіў свайго брата, больш любімага яго бацька, за тое, што той водзіцца з усялякімі нікчэмнымі людзьмі, і ўвогуле, што крыс з яго пункту гледжання цалкам пасрэднасць прыводзіць яго да думкі, што трэба было забіць яго яшчэ ў дзяцінстве. І ён намеран выправіць сваю памылку. Нягледзячы на нечаканасць і на перавагу ў колькасці людзей, міратворцу, дзякуючы сябрам, атрымліваецца сапсаваць касцюм бацькі і забіць яго прыхільнікаў. Бацька не верыць, што сыну хопіць духу спыніць яго. Але крыс, які ўвесь гэты час пераконваў сябе, што яго бацька нядрэнны чалавек, няхай з закідонамі, прымае, што той ніколі яго не любіў і што менавіта ён вінаваты ў гібелі яго брата. Крыс дае волю эмоцыям і пускае таму кулю ў лоб. На жаль, без Hasta la vista, baby. Цяпер крыс вольны ад негатыўнага ўплыву бацькі і можа сам вырашаць, кім быць і што рабіць. У гэты ж час бабачкі-палісмены знаходзяць матэль, у якім жывуць Адэбая, Хардкорт і Мёрн. Бабачкі намерены адпомсціць Мёрну за здраду, бо ён увесь гэты час быў адным з іх. У адзін момант, калі бабачкі вырашылі не проста жыць сярод людзей, а захапіць уладу на зямлі, Мёрн быў адзіным, хто выступіў супраць. Тады яму дазволілі сысці, але ён пачаў дзейнічаць супраць сваіх сваякоў. Вось адкуль у Аргуса была інфармацыя пра таго, хто кіруе ўсёй супольнасцю бабачак. Вось адкуль стала вядома пра карову. Паліцыя забівае Мёрна, але у Адэбая і Харкорт атрымліваецца збегчы і далучыцца да астатніх. Нягледзячы на ўсе разнагалоссі, у тым ліку наконт здрады Адэбая, якая падставіла міратворцам, яны едуць забіць карову і нарэшце скончыць увесь гэты вэрхал. Дабраўшыся да кропкі назначэння, яны бачаць, што гэта месца кішыць бабачкамі, якія працуюць на зборкай велізарнага тэлепорта. Саму карову хаваюць пад зямлёй, таму дабрацца да яе будзе праблематычна. З дапамогай высокатэхналагічных шлемаў у каманды атрымліваецца зладзіць дыверсію, што дае магчымасць крысу і Адэбая трапіць у сховішча. Астатнія, узброіўшыся па самыя памідоры, адцягваюць увагу натоўпа ворагаў на сябе, каб даць міратворцу зрабіць сваю справу. Трапіўшы ў сховішча, крыс сустракае там Гофа у целе следчага, які, на здзіўленне, не намагаецца яго адразу забіць, а жадае пагаварыць. Ён тлумачыць, што калі яны збягалі са сваёй планеты, яе ахапіла экалагічная катастрофа, прычынай якой былі самі яе жыхары. Трапіўшы на зямлю, спачатку яны схаваліся і проста намагаліся выжыць. Але калі яны пабачылі, што людзі робяць са сваёй планеты тое ж самае, што калісьці зрабілі са сваёй яны, бабачкі вырашылі дзейнічаць. Яны намагаліся захапіць найбольш уплывовых лідараў, каб накіраваць чалавецтва ў правільным кірунку. З іх пункту гледжання. Дзюдамайстар, напрыклад, гэта ведаў і далучыўся да іх добраахвотна. Але зараз усё ідзе не па плане, і толькі міратворац можа ім дапамагчы і выратаваць планету. Крысу цяжка даецца гэтае рашэнне, але ў плане бабачак ён бачыць кантроль, ад якога ён, у тым ліку ў выглядзе свайго бацькі, намагаўся збегчы ўсё сваё жыццё. Таму ён страляе ў Гофа і з своеасаблівай дапамогай Адэбая забівае карову, тым самым прыгаварыўшы расу бабачак да вымірання. Падняўшыся наверх, ён бачыць сваіх сяброў, якіх моцна палупцавалі, але не забілі. Яны бачаць, як на месца бойкі прылетаюць Супермен,
Супергёрл, Арліца, Зялёны ліхтар і містер Тэрыфік. Да гэтых персанажаў вернемся ў іншым аглядзе. Але Крыс з-за такой хуткасці рэагавання на падзеі шле іх у дупу. Параненых забіраюць агенты Аргуса, якіх Адэбая праз сваю маці пазвала на дапамогу. Праз невялікі час Харкорт ачуняе ў бальніцы. Крыс мірыцца з Адэбая. Яго ўсё яшчэ грызуць сумневы наконт таго выбара, які ён зрабіў у сховішчы бабачак. Але сябры прыходзяць да думкі, што так будзе лепш. Эдрыан у сваім стылі збягае з бальніцы, а Экономас вяртаецца на працу да Аманды Уоллер. Ніхто не ведае пра інцыдэнт з бабачкамі, таму ўсе забойствы ўсё яшчэ ляжаць на Крысе. Але Адэбая, кіруючыся ўяўленнямі, што праца на яе маці гэта няправільна, выходзіць да прэсы, распавядае, хто яна і што яе маці выкарыстоўвае зняволеных у небяспечных місіях. Адным з такіх і стаў Крыс Сміт, які насамрэч герой, а не забойца. Тым самым яна вяртае яму доўг за здраду. Цяпер яны самі па сабе, але вольныя ад уплыву Уоллер. Такі вось першы сезон «Міратворца». Прызнаюся, калі я глядзеў упершыню, мае пачуцці пастаянна боўталіся паміж захапленнем і жаданнем прабіць сабе фейспалм ад крынжовых момантаў. Надта дурныя жарты і зацягнутыя бессэнсоўныя дыялогі бянтэжылі мяне яшчэ ў вартавых галактыкі. І ў «Міратворцы» іх даволі шмат. З некаторымі персанажамі тут таксама не ўсё вельмі добра. Сюжэтная арка Адэбая выглядае даволі слабай, а хімія паміж ёй і іншымі членамі каманды не адчуваецца. Але ўсе астатнія аспекты, на мой погляд, перакрываюць мінусы з ліхвой. Сюжэт, хай не хапае зорак з неба, даволі багаты на нечаканыя і цікавыя моманты. Большасць персанажаў прапісаны цудоўна. Ган заўсёды дэманстраваў здольнасць рабіць цікавымі не толькі галоўных герояў, але і другасных. А саундтрэк тут, як і ва ўсіх астатніх яго фільмах, проста бамбічны. Інтра першага сезона пад «Do you wanna taste it?» ад Вік Вэм збірае мільёны праглядаў на Ютубе. А «Monster» ад Reckless Love ганяў на паўторы проста безліч разоў. Мне падабаецца, у якім кірунку Ган рухае кінасусвет DC. І, нават калі ў яго не атрымаецца выцягнуць супергероіку адтуль, дзе яна зараз знаходзіцца, дзякуючы такім праектам я веру, што жанр яшчэ не памёр. Я стварыў старонку на Твічы, дзе планую час ад часу намагацца нешта стрыміць і трэніравацца ў жывой размове. Спасылка будзе ў апісанні. Таксама далучайцеся да Тэлеграма, дзе я перыядычна публікую цікавыя, на мой погляд, назіранні і думкі. Вялікі дзякуй за прагляд. Буду рады вашым падабайкам, каментарам і падпіскам. Наступнае відэа ўжо ў працы. Хутка пабачымся.